Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Абмяркоўваць сёння будзем з эканамістам Ярославам Романчуком. Абмяркоўваць будзем найперш эканоміку, хаця эканоміка гэта як там канцэнтраваная палітыка, гэта так? Эканоміка это жыццё на мой справе, і калі мы паглядзім, што эканоміка гэта чалавек, гэта вартасці, гэта яго прэферэнцыі, таму што можна абмяркоўваць усё, і культуру таксама. Ярослав, вы нарэшце, я спадзяюся, так будете тым чалавекам, які патлумачыць мне сакрэт, эканамічныя сакрэты уздзеяння санкцый на дабрабыт і на нашу эканоміку. Пачытаў зараз выказванне беларускіх чыноўнікаў, і там павальна ідзе такое, што санкцыямі нас не зломіш, это зразумела, але што больш за ўсё мне спадабалася, што санкцыі зробяць нас мацней. І вось раскажыце мне, як гэта працуе, вот і да якой Шварценеггерам таким беларуская эканоміка як хутка стане. Я гляжу на цябе і думаю, вось каго трэба зрабіць прэм'ер-міністрам, тому што такі запал. На самой справе той, што мы бачым ад ураду, гэта сітуацыя, калі вось у нас 10 тысяч ідэолегаў ёсць, так, і прапагандыстаў на заробках падаткаплацельшчыкаў. Сёння прапагандыстамі сталі тыя людзі, якія павінны мець здаровы сэнс, павінны ведаць навуку, павінны быць адказнымі за тое, што яны робяць. І тое, што я слышу ад Галоўчынка, ад Чарвякова, ад міністраў, а таксама ад Мясніковіча, які з'яўляецца іх там кросным бацькам, гэта прапаганда, гэта закідоны, гэта тое, што дазваляе сябе Лукашенко, наконт таго, што мы там ваюем. Гэта логіка камандзіраў, якія казалі пра тое, што мы ваюем, таму трэба прапагандысткі патлумачыць, што адбываецца і што нічога не будзе. Калі там Чарвяков, міністр эканомікі, кажа, што у нас там 3% ВУПу згубім, гэта там 2 мільярда даляраў, гэта пэсткі, мы з гэтым справімся. Больш за таго, гэта тое, што будзе мабілізаваць нас на такі ратны труд, як кажалі камуністы, так? Ну добра, 2014 год, санкцыі супраць Расіі, Расія ўвяла, менавіта для таго, каб даказаць, што яны супраць Захада зробяць усё лепшае і сельскую гаспадарку, і электроніку, і прамысловасць. І што мы маем? Апошнія 10 гадоў у Расіі тэмпы ўзросту эканомікі менш за 1%. У 3-4 разы менш, чым расла сусветная эканоміка, у тым, што мы бачым, што гэты перыяд не быў перыядам нізкіх цэнаў на энерганосьбіты, гэта быў нармалёвая розвіт эканомікі, эканоміка за гэты перыяд узрасла амаль на 40%, расійская там она вось як была, такія 1,7%, нават не 2% сусветнага ВУПу. Так што гэтая логіка, яна, ведаць, такі есть Бастиа, французскі эканаміст 19-го року, які напісаў наконт таго, ёсць такі добры расказ наконт таго, ці добра, калі хлопчык бярэ камень і б'е шыбу у шкле там некага лавачніка. Яны вось ведаеце, вось шкло няма, трэба будзе закупаць шкло, трэба будзе плаціць за работу, гэта попыт на эканоміку, гэта разбурэнне з'яўляецца крыніцай ўзросту эканомікі. Чаго гэта бачна, а чаго не бачна? Ага, так вот чым займаўся вядомы кіраўнік на той момант Губазіка, б'ючы вітрыну. Вось. Стымуляваў эканоміку, так. І з другога боку, тое, што не бачна, тое, што лавачнік, які меў нейкія там зберажэнні, меў нейкі бізнес-план, ён не будзе яго выкарыстоўваць, не будзе рэалізоваць, таму што не будзе сродкаў. І вось калі мы бачым, гэта тое, вы ведаеце, вось сёння беларускі ўрад, гэта я залез у нейкую зямлянку, так? І адтуль такі мегафон тарчыць і казаць: "Всё добра, ворагі вокруг, мы вядзем вайну". І тут ідзе ўжо нейкі пасыл для Расію: "Дайце грошаў". І Расія кажуць: "Ну, безумоўна, мы ж вам дапаможам, у вас вось будзе карэктароўка
блакіроўка расійскага бюджэту, і калі санкцыі вось сёння там заўтра будзе вядома, ці будуць сектаральныя санкцыі, будуць санкцыі супраць калійных угнаенняў, супраць нафтапрадуктаў, гэта 7 здаецца ж ужо ухвалілі пакет. Ну пакет, я вот там кажуць нейкія пераходныя перыяды будуць, вот літоўцы казалі, мы яшчэ не прачытаем, ведаем, але калі гэта будзе стрэл менавіта недзе 10-15% ВУПу, гэта удар па эканоміке стрэл 8-10 мільярдаў даляраў, гэта тое, што я бачу статыстыку за першы квартал по бюджэту. Дэфіцыт бюджэту, згодна з апублікаваным сёння дакладам Нацыянальнага банку, 4,4% ВУПу. Гэта першы квартал, калі эканоміка расла, калі ў нас прамысловасць была 10% ВУПу, і калі, нагадаю, экспорт 35,5%. І дэфіцыт бюджэту ўжо 4,5 анамаля соткі ВУПу. А калі будзе гэтыя санкцыі, другая палова году, у нас будзе дэфіцыт 20%. У нас будзе падзенне эканомікі 10%, калі зноў не будзе дапамогі Расіі. Расія дапаможа, але Расіі трэба для даходу дапамагчы, трэба вылажыць будзе недзе там, ну, прынамсі 5-6 мільярдаў даляраў у гэтым годзе, калі мы не хочам некага драстычнага, драматычнага падзення эканомікі, і калі мы замест таго, каб некая адэкватная рэакцыя на тое, што вы ведаеце, вот Сталін, калі пачалася другая сусветная вайна, таксама ён не верыў тое, што гэта Гітлер напаў і думаў правакацыя, ён схаваўся ў нейкі свой бункер і думаў, як яго шукалі. Так і беларускі ўрад. Яны не вераць у тое, што адбываецца. Быццам гэта космас нейкі. Яны не думаюць, што гэта вось менавіта так будзе, што ўжо з ліпеня не можна будзе прадаваць калійных угнаенняў, нафтапрадуктаў, металаў, хімічных нейкіх угнаенняў, і гэта будзе сітуацыя, калі, ну што вы будзе з гэтым рабіць? Прыходзіць Галочын кажа, мы зробім стратэгію, трэба будзе прадаваць на іншыя рынкі. Куды? Нафтапрадукты ты накіруеш у Расію, Расія дзякуй кажа, мне хочам. Нават электраэнергію яны не бяруць, таму што ў нас, кажа, свае хапае. Куды мы будем прадаваць наши калійныя угнаенні тады? У Кітай, Бразілію, а калі бразільскія, кітайскія кампаніі скажуць, а ведаеце, мы не хацелі папасть пад санкцыі еўрапейцаў і амерыканцаў, таму што гэта будзе такі пакет. І мы будем купляць. Может быть, вот я просто выбачаю, что перебиваю, просто хочется удакладніць. З'явілася ж там нібыта такі каментар, што калі беларускіх угнаенняў на рынку не будзе, то, маўляў, будзе дэфіцыт угнаенняў і, адпаведна, будуць падаражэнне прадуктаў і гэтак далей. Ці сапраўды, вот, калі Беларусь калію закрыюць доступ на міжнародныя рынкі, то гэта прывядзе да сусветнага росту коштаў на прадукты. Згодна са статыстыкай, Беларусь калі цэны на калійныя угнаенні экспартуемыя нашай краінай упалі ў гэтым годзе на 12%, а прытым колькасць, гэта вот кто абаскарджалі нас гэтыя нашы канкурэнты у тым, што мы дэмпінг зрабілі, колькасць недзе павялічылася амаль на траціну, і безумоўна, калі ёсць шмат, там 5 краінаў, якія могуць пастаўляць угнаенні, ніколі не будзе дэфіцыту. Ведаеце, дэфіцыт, напрыклад, это вельмі рэдкая з'ява ў сусветным эканоміцы, напрыклад, вось полуправаднікі не хапае. Чаму? Таму што Тайвань гэта адзін з такіх магутных вытворцаў паўправаднікоў, ён нам 65% розных кампанентаў, крытычная залежнасць ад Тайваню. І сёння і Амерыка, Еўропа укладваюць шмат інвестыцыяў для таго, каб не было гэтага вось такога бутылачнага гэтага горлышка, таму што вось там некаторыя кампаніі яны нават скарачаюць вытворчасць менавіта таму, што няма полуправаднікоў. З калійнымі угнаеннямі ніколі такога не будзе, таму што Беларусі няма так добрая частка. Але калі мы будзем в такім рэжыме пашлі ў адказу, вось адказ, так, дзейнічаць яшчэ год, Уралкалій просто на хвалі, канадцы на хвалі, южныя афрыканцы на хвалі, кітайцы таксама там нешта разрабляюць, будуць іншыя разрабляць, нямецчыныя і другія кампаніі. Гэта ж свята места пуста не бывае, таму што Кітай вялікі пакупнік, Індыя вялікі пакупнік. Яны, нашы санкцыі для них, наша безглуздзіца не тлумачыцца нічым, акрамя таго, што ў нас ёсць просто неадэкват. І вось я гэту паралель наконт адэкватнасці паводзін савецкага кіраўніцтва 22 чэрвеня праводжу наконт таго, што беларускія ўлады сёння паводзяць так, быццам нічога ў свеце не адбываецца, это business as usual, ну і пакрычаць і так гэта застанецца. Калі зноў будуць такія санкцыі, Расія, ведаеце, напрыклад, з гэтымі нафтапрадуктамі, можа няма
по балансу паставак сюды. Памятаюць у першым квартале, калі не было паставак, Гуцерыева уратаваў. У Гуцерыева няма. А што рабіць з гэтымі мільярдамі даляраў, якія былі вложаны ў слав калій? Таксама невядома. А што рабіць з IT-кампаніямі, дзе Гуцерыев і яго сын задзейнічалі? Таксама невядома. І вось гэты маштаб таго, што будзе адбывацца, калі будуць санкцыі, я думаю, што 3-4 месяцы беларуская эканоміка, калі не будзе расійскай дапамогі, яна проста лязнецца яшчэ горш, чым была Савецкая Саюз. Адразу узнікае пытанне. Вось вы сказалі про тое, што 20% ВУП будзе як мінімум там зніжэнне, страты. Это ў самым крытычным, самым такім маштабным сцэнары. Ну, нават калі менш, як гэта, вот гэтае зніжэнне, гэтыя санкцыі адаб'юцца на шараговых беларусаў, не на жыхарах Дроздоў. Так. Ну вот глядзіце, жыхары Дроздоў, на жаль, гэта так сістэма падбудавана, яны апошнія, якія пачуюць наступствы гэтых санкцый. І вось глядзіце, то, што адбываецца з цэнамі, інфляцыя, гэта, безумоўна, сведчыць пра тое, што няма канкурэнцыі, няма паставак тавара, няма прадказаемай будучыні, таму цэны растуць. Вось, і яны, калі, напрыклад, усе цэны будуць рэгуляваць, яшчэ дэфіцыт з'явіцца. Ужо няма таго асартаменту, які быў. Гэта першае наступства. Больш за таго, калі будзе расці дэфіцыт бюджэту, як мы бачым, па першым квартале 4,5% ўжо ёсць, такога не было, я не памятаю, па апошнія 15 гадоў такога не было. Што будзе? Я думаю, што Нацыянальны банк ужо не здолее працягваць тую палітыку, якую ён дэманстраваў першыя 5 месяцаў, калі мы бачым зніжэнне шырокай грашовай масы на 20% і таксама іншых паказчыкаў, якія крытычна паўплываюць на нашу эканоміку. Значыцца, трэба будзе дафінансаваць бюджэт, інвестыцыйныя праграмы, якія трэба выконваць. І што гэта значыць? Так, сёння яшчэ мы маем рост экспарту на 35%, але за межамі нашай краіны знешняя дэбіторка 13 мільярдаў, гэта недзе там 6,5 мільярдаў даляраў. Яны гэтыя грошы не прыйдуць, таму што навошта прыхадзіць потым, калі вы забралі гэту валюту цябе. І будзе больше ціск на рубель будзе танець, цэны будуць расці больш за там, я думаю, што інфляцыя напрыканцы гэтага года, калі нічога не... Вот, калі беларускі ўрад будзе паводзіць сябе ў бункеры, так, будзе недзе 15-20%. Дэвальвацыя беларускага рубля – гэта наступства, таму што людзі будуць забіраць грошы з банкаў, не давяраюць, нават гэтыя павышаныя працэнтныя стаўкі не паўплываюць, будзе менш валюты, будзе валюта як бы пад роспіс, пад ручным кіраванні, і зноў дэвальвацыя сёння там 2,53, будзе 3, будзе 3,5, мы не ведаем, што будзе, таму што гэта шмат якіх чыннікаў, якія мы не ведаем, як будуць распараджаць. Але калі санкцыі будуць вот такімі абвальнымі, то я мяркую, што іншай граніцы няма. На еўрапейскіх рынку нам фінансаў не дадуць, расіяне бачыце, як они кажуць, ну, пабарахтайцесь там. А мы там верасень, кастрычнік, мы з вами паразмаўляем наконт таго, якія вы карты пішыце, якія актывы нам зробіце. Таму што альбо вы не будете дэфолт там рабіць, але ваенныя базы, але крытычная інфраструктура, але нафтаперапрацоўка, але там іншыя рэчы, якія вельмі цікавыя для расіян. А сёння абнуленне вартасці актываў ідзе. І тое, напрыклад, Белстат кажа, вартасць, згодна з балансамі усей беларускай эканомікі, там стоіць 20 мільярдаў даляраў. Але з пункту гледжання таго, за колькі рэальна сёння можна іх купіць, я думаю, нават за 10 мільярдаў даляраў усё можна Беларусі купіць. Як кажа там адзін чалавек, які там працуе з антыкрызісным кіраваннем, з банкрутствамі, таму што згодна колькі яна зарабляе. А калі мы, напрыклад, атрымаем возврат на інвестыцыю ў нафтаперапрацоўку, калі не будзе прадаваць нафтаперапрацоўку? Ніколі. Калі мы атрымаем на возврат, напрыклад, дзеревапрацоўка, калі тыя рэчы, якія мы маглі прадаваць і арыентаваліся на знешнія рынкі, сёння мы не будем прадаваць іх. Што ў нас будзе ўзнутры? У нас такой ўнутры эканамічнай актыўнасці няма. Тым больш, што ў нас знутры зноў сістэма, якая душыць бізнес. Глядзіце, што там кантрольная праверка, КДБ правярае, камітэт дзяржкантроля правярае. Што вы робіце? Вы нават у гэтай сітуацыі, вот гэта вось зноў аналогія гістарычна. У 1937 годзе Сталін забіў там эліту савецкага войска, абескровіў савецкую армію, і таму Гітлер адна з чыннікаў, чаму яны выйшлі так далёка 41 годзе. Сёння, на апошнія 2 гады, тым больш сёння, беларускі ўрад
таксама забівае беларускі бізнес, вытворцаў, прадпрымальнікаў, якія маглі бы яшчэ нечым як-то круціцца і зрабіць, так яны яшчэ правяраюць іх, яны шукаюць яшчэ нейкія дробязі. Рэйдерскія захопы бізнесу. Гэта таксама гэта параўноўваць можна з тым, каб забіць тых людзей, якія маглі бы стабілізаваць нашу эканоміку. Дарэчы, я адразу па ходу прогучала слова рэйдерскія захопы бізнесу. Тое, што адбываецца учора сёння у кампаніях 21 век і ЮКАС, гэта што? Юркас. Ну, глядзіце, быў да гэтага грын. Да гэта шмат прадпрымальнікаў, ведаем гэта вось з розных крыніц, калі яго арыштоўваюць нейкага прадпрымальніка, буйнога альбо сярэдняга прадпрыемства, і кажуць, ну, ты можаш выйдзі, там цэннік такі. Вось, в залежнасці ад таго, колькі які ты чалавек, балансы у трохлітарных арганізацый усе вядома, і таму я кажу, таму каму мільён, каму 10, каму 20, і людзі плацяць, таму што, ведаце, свабода і здароўе даражэйша, чым гэты бізнес. І мы не можам так сказаць, што менавіта гэта вось там на 100% захоп бізнесу, але у сітуацыі, калі мы кажам там і розныя асацыяцыі прадпрымальніка кажуць, нельга так інтэрпрэтаваць падаткае заканадаўства, трэба садзіцца за стол і трэба, напрыклад, там 21 век, альбо гэта ЮРКАС, альбо памятаеце, было там ЗОВ згародняй было, шмат IT-кампаніяў было. Ну вы разбярыцеся інтэрпрэтаваць у гэтых людзей, гэта ж не малеткі, там 5-й элемент, памятаеце, быў. Усё гэта з'яўляецца часткай, на мой погляд, гэта моя суб'ектыўная думка, манетызацыі сілавога ресурса наших трохлітарных арганізацый. І гэта, ведаце, захоп бізнесу, паставіць пад кантроль, даць грошы ў бюджэт альбо нейкія там іншыя крыніцы, але зноў, калі мы кажам пра антыкрызісную нейкую платформу і выпрацоўку мераў супраць гэтых вот нават санкцыяў, то гэта зноў гэта санкцыі, якія ўлады ставяць супраць свайго вытворца, супраць беларусаў. Таму што, ну, горшай санкцыі няма. Там гэта, ведаце, там 8 арганізацый, 86 асобаў фізічных, гэта адно. Але калі вы робіце немагчымым працаваць для там вось десяткі тысячаў прадпрымальнікаў і індывідуальных не могуць купляць за налічны разлік тавары у Маскве, там, напрыклад. Гэта значыцца, што яны альбо будуць у шэрай эканомікі, альбо дадаваць хабар, альбо ввогуле скажуць, з'едуць з гэтай краіны, скажуць, вось няхай тут разбіраюцца гэтыя ўсе амонна эканоміцы, эканамісты і ўсё, напрыклад. Потым, напрыклад, наконт гэтых электронных дакументаабаротаў. Таксама. У России там на рынках гэтых сваё, і ведаце, на адзін мой сябар паказаў рынок, які існуе паміж Чэхіяй і Нямецчынай. Гэта такі нямецка-чэшскі чэркізон, дзе ёсць кантрабандныя папіросы, і кантрабандны алкаголь, і шмат гэтых шмотак. Гэта чэркізон. Я быў вельмі здзіўлены. Ён у гэтым рынку хадзіў, шукаў беларускія сігареты ў гэтым і знайшоў там. Вось. І гэта ўсё прадаецца ў зоне еўра, без дакументаў, за кэш. Усё гэта працуе, немцы купляюць, і чэхі купляюць, все купляюць. А ў нашым частцы свету, ну гэта норма. І калі вы ігнаруеце рэальнасць, а хацелі бы кожнага зрабіць швайцарцам, альбо немцам, таму што прымусіць яго плаціць і рабіць усё дакументальна, так вы гэта скажыце расейцам, якія працуюць там пад Масквой, кантрабандыстам расійскім, якія там робяць, тым, што фармуюць 40% ВУП у Расіі, 50% ВУП у Украіны і, мабыць, 40-30% ВУП у Беларусі. Гэта шэрыя схемы, якія зноў з пункту гледжання адаптацыі к рэальнасці будуць пашырацца. І замест падаткаў у бюджэт мы будзем видець пашыраючуся дзірку і дэфіцыт. Дарэчы, пра шэрыя схемы. Мы з вами не адзін раз гаварылі пра вось гэты шэры бізнес кантрабандны цыгарэт, да прыкладу, які, па вашых словах, крышуюцца як і ў Мінску з высокіх кабінетах, так і ў Маскве з высокіх кабінетах. Сённяшняя сітуацыя, калі межы закрытыя, калі кантрабанду гэтую ловяць ледзь не кожны дзень, дзе-нибудь там на літоўскай, на польскай мяжы і гэтак далей. Гэта сітуацыя да чаго прывядзе? Там, скажем, крышуны з Масквы скажуць: ребята, что-то вы тут намутили, вы нам бизнес псуете. Дмитр, ці наадварот новыя шляхі, ці пашырацца яшчэ. Дмитр, ты у гэтым схематозе не назваў яшчэ аднаго удзельніка гэтай схемы, гэта еўрапейскія схематознікі, таму што, ведаеце, рынок Расіі, ён відавочна добры, лепшы, чым за беларускі, там не тыя людзі, якія там сядзяць у ўрадзе, крышуюць, гэта крышуюць таксама сілавікі, якія вельмі добра зарабляюць на гэтым, гэта такі бізнес. Ведаеце, калі б Беларусь
хотела і Россия знішчыць кантрабанду сигарет у Россию, адзінае рашэнне было бы простым і там вельмі там як вот адсяклі бы павышэнне акцызаў на табачныя вырабы ў Беларусі у 2-3 разы, і ўсё пытанне няма, знята пытанне. Але паколькі гэта бізнес крышавы, сецявы, вось, і з ім удзельнічаюць, я настойваю на гэтым, і еўрапейцы, таму што гэта міжнародныя сіндыкаты, там гэтыя людзі, якія ведаюць, што як гэта межы перасякаць, і сілавікі там ёсць, і крымінальныя элементы ёсць, ведаеце, і, как кажуць, мафія бессмертна. І вось таму, як мы паглядзім, як працуе шэры рынок карупцыя ў еўразвязе, вось менавіта там тыдзень таму Transparency International зрабіў даклад наконт карупцыі ў еўразвязе, гэта пытанне насельніцтва было наконт таго, як ці існуе. Я быў шакаваны тым, сколькі карупцыі, як яна ўспрымаецца ў еўразвязе, які давер і якія органы ўлады закарумпаваны. Таму трэба фундаментальна вырашаць пытанне наконт таго, і калі будзе гэты забароны, будуць квоты, будуць там бар'еры, мафія ніколі не памірала. Памяце бутлегерства ў Штатах 20-х гадоў даказвае, што нават у талі, калі ёсць і права, калі ёсць і манаполія, яна не працуе. У Штатах гэта зруйнавала Штаты, вот, і давяло да гэтага стане. У нас, калі кантрабанда, шэрыя схемы, гэта наша нутро, гэта частка нашай эканомікі, нашай эканамічнай субкультуры, як спосаб схавацца ад левіафана, вялікага дзяржавы, гэта як коли кожны кашалёк, кожны дом лезе. Гэта будзе яшчэ больш. Проста зноў, замест таго, каб горш зараблялі малы бізнес, прадпрымальнікі, якія кожны там сабе, кожнай краіне зарабляе, і гэта расце, вось гэты пірог як бы раўнамерна, мы зноў канцэнтруем грошы, якія будуць зарабляць у тых, якія маюць доступ да генералаў, да палкоўнікаў, да турмаў, да ОМОНу, да тых людзей, якія прымаюць рашэнні, да суддзя. Вось што ідзе. Гэта страшэнная карупцыя, якая будзе расцвітаць як наступства санкцыяў. Так, будуць, напрыклад, прадаваць беларускія там тавары за рубеж? Будуць. Але зноў, ад завода будуць адпускацца па зніжаным цэнам, каб завод нейкую выручку меў, а схематоз, які, памятаеце, быў у другой палове 90-х, калі былі ці взаимазачёты. Вось, калі адзін тавар, розніца ў цэнах была ў 3 разы. Вось, таксама будуць нейкія схемы, якія будуць выпрацоўваць там з пракладкамі, з іншымі кампаніямі, калі будуць там тавар вазіцца праз там 3-4 краіны, як гэта, напрыклад, з санкцыйнымі таварамі сёння адбываецца, альбо зноў, ці атрымліваюць Украіна тавары з Расіі. Атрымліваюць, але гэта ідзе праз нейкі там такі ланцужок лагістычных схемаў, якія заходзяць у Еўропу, і быццам гэта ўжо не еўрапейскія там, не расійскія там тавары, а еўрапейскія. Гэта адбываецца. У Беларусь будзе ўбудавана, але зноў Беларусь не з'яўляецца тут магутнейшым гульцом, і гэта будзе схематоз расійскі, таму што гэта самы буйны і самая магутная, гэта шэра трохлітарная арганізацыя, якая будзе захопліваць не толькі гэтыя схемы, а таксама камандныя высоты кіравання нашай эканомікай. І гэта самае небяспечнае наступства. Але наколькі я так разумею, што гэтыя санкцыі па выніку прывядуць да таго, калі вот мы зараз глядзім вот схематоз, як вы кажаце, што тыя, хто сёння займаецца схематозам, тыя, хто там і раней пастаўляў гэтыя там растваральнікі, распушчальнікі, цыгареты цэлымі кантэйнерамі і гэтак далей, працягваюць гэта рабіць. Тыя толькі на гэтым яшчэ больш заробяць. Безумоўна. Больш. Вот гэта і ёсць тыя наступствы, якія мы павінны улічваць, калі мы кажам пра... То есть людзі, шараговыя беларусы будуць бяднець, а тыя, хто зараз наварвае кішэні, тыя яшчэ больш будуць зарабляць. Можа, іх будзе менш, напрыклад, таму што, вот, кажам, апошні там сёння вышэй даклад Credit Suisse наконт колькі актываў у свеце у багатых людзей. У Расіі, напрыклад, там недзе там 20 тысячаў людзей, якія маюць там больш за 5 мільёнаў $, можа, я там памыляюсь, 200 тысяч хіба. То есть у нас недзе 2000 людзей, якія маюць больш за 5 мільёнаў $. Актываў, чыстых актываў. І вось гэтыя людзі, будзе, можа, іх 1000, таму што не кожны будзе ўбудованы в эту схему. Але калі па мере того, калі не будзе гэтых легальных аперацыяў, колькасць людзей, якія будуць на этом зарабляць, будзе, ну, вось, она стабільная будзе. Яны будуць, больш за таго, канцэнтрацыя капіталу ў руках гэтых, і яна прывядзе да таго, што будзе
не змогуць купляць бізнесы, іх будуць банкроціць, банкрутаваць. Яны могуць праз легальныя схемы, які былі легалізаваны ў Беларусі, напрыклад, праз нейкія холдынгавыя управляюць кіруючыя кампаніі, купляць дзяржаўныя актывы. І гэта будзе, яны будуць просто манетызаваць тыя грошы, якія зарабілі на шэрых схемах апошнія 20 гадоў, і менавіта ў гэці 2-3 гады. Санкцыі ў кожнай краіне менавіта да гэтага водзяць. Калі Іран быў пад санкцыямі, альбо Ірак, так, ставаў кантэйнераў гэтых танкераў, і з гэтых танкераў гандлявалі нафта, і ўсе гэта ведалі, і ўсе заплюшчвалі вочы. Вось такая практыка ў свеце. Не тое, што вось санкцыі з 1 ліпеня ніхто нічога не прадае. Такога не будзе. Але зноў канцэнтрацыя і схематоз прывядзе да таго, што бюджэту дзірка будзе расці, дзірку з бюджэту будзе пакрываць праз інфляцыю, праз крэдыты з Расіі, гэта залежнасць ад Расіі, плюс яшчэ расійскія колы тут, вось гэтыя ОПГ будуць прыйсці сюды і кіраваць гэтымі потокамі. Яны таксама вось будуць будоўваць беларускіх сілавікоў гэтыя схемы, таму што сёння сілавікі беларускія гэта той інстытут, які ввогуле дзейнічае без кантролю, без адказнасці, без канкурэнцыі, без нічога. Яны, па сутнасці, яны могуць закапіць не толькі там уплыў у эканоміку краіны, не могуць закапіць усе камандныя высоты ў палітыцы. І я не выключаю, напрыклад, што наступным там альбо некім намеснікам, альбо Рада бяспекі у нас жа галоўны орган. Гэта па сутнасці такія элементы хунты ваеннай, альбо там якая можа быць у Беларусі як наступства ўвядзення санкцый. Ну, ось цяпер я разумею, што ўсё ж такі на самой справе меў на ўвазе былы начальнік фрунзенскага РУСа, цяпер лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевич, калі сказаў, што вашыя заходнія санкцыі зробяць нас толькі мацней. Ну вот цяпер менавіта гэтых людзей, якія ў гэтым так безумоўна мацней, таму што ведаеце, калі бы вот Расія, прыклад таго, як санкцыі да чаго не давялі, не да эканамічнага ўзросту, не да ўзросту дабрабыту, не да таго, каб Расія інвеставала в нейкія прывабныя, перспектыўныя, прарыўныя тэхналогіі, а да схематозу, да, вось калі ў Маскве я быў недавно на прымакоўскіх чытаннях, ведаеце, нават калі там па п'яне усе, не слышаў ні аднаго іншага пункту гледжання, усе казалі пра тое, што зашмат сілавікоў у органах кіравання Расіі. Сілавікі, схематознікі, те людзі, якія не дбаюць ні пра рэпутацыю, ні пра бізнес. І вось гэта сілавікі не прыйдуць сюда людзі, якія там з эканамічнымі тэорыямі нейкімі, з там менеджментам, а прыйдуць тыя людзі, якія ведаюць, як будаваць схемы. У гэтым, безумоўна, Расія з'яўляецца часткай вот сусветнай арганізаванай преступнасці, crime. Ну, ось сапраўды, тут нейкі скрыпаль піша нам, чым больш слухаю гэтых раманчукоў, тым больш разумею, што пара Расіі прыходзіць і наводзіць парадак. Засталіся адныя баламуты. Мне просто вот цікава, дастаткова, можа быць, у Смаленск з'ездзіць і паглядзець, які там наведзены парадак, ці ў Варонеж, ці яшчэ куды-небудзь. Ну, калі нават просто пачытаць даклады расійскіх органаў кіравання і розных арганізацыяў, 35% хатніх гаспадарств Расіі не маюць доступу да газу і да туалета ўнутры. Нават школы не маюць гэтага. Краіна, якая экспартуе газ, не можа забяспечыць газифікацыю сябе. 20 мільёнаў бедных у Расіі, і гэта толькі пачатак. Гэта краіна, якая там ставіла ўсе мэты, якія былі благародныя, памятаю, там праграма Расія 2020, мы прорвемся. Яны, вось я ім казаў, зноў шмат добрых такіх слоў. Напрыклад, сёння вось вся Расія кажа: зялёная эканоміка, мы ідзем разам у парыжскіх G7, гэта вот павестка дня. Добрыя словы. А хто будзе атрымліваць грошы? Чубайс, вельмі такі добры схематознік, так. Гэта Греф таксама праз банк будзе ісці. І зноў будзе канцэнтрацыя капіталу ў руках тых, якія іх маюць. Гэта ты людзі, якія валодваюць там 70% Расіі. І гэта схема ў Беларусі, яны, ведаце, яны праглынуць і нават не заўважыць, што гэта там яны сталі багацейшымі. Але вось гэта пачэшуць сябе годнасці і скажуць: ну добра, вось на думскія выбары ў верасні таксама, ну добра, Беларусь жа наша, і ўсё.
Вось гэта наступства, якія трэба мець на ўвазе, тым больш, што не толькі вось легальная частка. Вось мы, гэта, тыя людзі, якія выступаюць за санкцыі такія сектаральныя, я думалі, ну вось 2-3 месяца пабудуць, выйдуць рабочыя МАЗу, выйдуць рабочыя Беларусь-Калія, будзе там каскамі пастукаюць, пагрукаюць, і будуць выбары, і будзе там новы палітычнае жыццё Беларусі. А будзе наадварот. Грукаць, стукаць будуць тыя людзі, якія прыедуць з Масквы з кэшам і кажуць, ну, вы глядзіце, кэш ёсць, але за гэта мы павінны атрымаць гэта. А хто будзе не задаволены, яго не будуць там выслухоўваць, сядаць за стол перамоваў. Яго от гэтыя людзі, якія маюць магчымасць маніпуляваць альбо застрашаць людзей у цёмным вугалочку мяне альбо цябе за незалежную думку прышчэмяць одно место, альбо скажуць, ведаеце, у вас же сям'я ёсць, дзеці ёсць. Вы думаеце про то, што вы кажаце? Ці не? А гэта практыка, якая шмат, на жаль, практыкуецца ў нашых суседзяў. Ярослав, і крыху іншы накірунак, вось нечаканы, ну, ці праўда, ці неправда, можа быць, вы удакладніце. Чытаю інфармацыю, што нібыта з-за таго, што вот Беларусь трапіла пад такія санкцыі, пад пагрозай знаходзяцца доўгатэрміновыя кантракты кітайска-еўрапейскія, якія павінны былі вось выконвацца шляхам вот это шоўкавага пуці. І, маўляў, зараз вот кампаніі, немцы ўжо выказалі свае прэтэнзіі, і гэтыя кампаніі кітайскія звярнуліся да свайго першага сакратара, так бы мовіць, са скаргай такой, што вот мы не толькі мільярдныя страты нясем, але і рэпутацыйныя. І, маўляў, ужо ідзе зараз, рыхтуецца тэрміновая размова на гэты конт паміж кіраўніком камуністычнай партыі Кітая і кіраўніком Расіі. Чым гэта можа, ці праўда гэта і чым гэта можа скончыцца? Я не ведаю, я кулараў там каментаваць альбо слухі таксама не буду, але з пункту гледжання логікі, так? Кітай стратэгічна глядзіць на вогульную сваю прысутнасць у Еўропе, так? І калі ён кажа шоўкавы шлях, ён кажа, ну, стратэгія это ж не толькі там быць добрым дзядзькам для Беларусі, там даваць грошы, будаваць нешта здесь, там укідваць грошы ў нейкія інвестыцыйныя праекты. Ён, безумоўна, арыентуецца на рынок Еўропы, гэта 20 трыльёнаў даляраў, гэта па сутнасці больш, чым ВУП, але больш столькі, як Амерыка. І таму гэта, безумоўна, рэпутацыйныя рэчы, таму што Беларусь, ну, калі глядзець на тыя праекты, якія былі зроблены на кітайскія інвестыцыі, не мае нічога добрага. Там ні Светлагорскі цэлюлёзны камбінат, ні Добруш, ні цэментныя заводы. Так, кампаніі зараблялі грошы, шмат зараблялі, але гэта зноў ярмо на шыі беларускіх падаткаплацільшчыкаў. І сёння шлях не можа быць скончвацца тупіком у Беларусі. Гэта пагроза рэпутацыі, безумоўна, Кітаю. Але зноў, гэта сітуацыя. Кажу, добра, ёсць пытанне да беларускіх уладаў. Тыя людзі, якія рабілі з Лукашенка гэтыя гешэфты. Кітайцы, расейцы, аўстрыйцы, літоўцы, латышы. Слухайце, вы з 20 гадоў з ім рабілі бізнес. Не з Пуціным, Путін гэта знешне, як Байден з Путінам сустракаўся, беларусы абмяркоўваў альбо нехта яшчэ. Ідзіце сюды, едзьце сюды, сядайце за стол перамоваў і выкладвайце аргументы, якія толькі вы маеце. Таму што мы з табой не маем дакументаў для того казаць, колькі хто зарабіў на гэтым схематозе. Але тое, што калі, напрыклад, Кітай укладваў гэты шоўкавы шлях там дзесяткі мільярдаў даляраў альбо нават больш, і стратэгічна думаў, як выйсці на рынок Еўропы, і тут Беларусь стала праблемай, безумоўна, гэта пытанне трэба вырашаць і з Расіяй, і з намі. Сядайце за стол перамоваў, кулуарных, не трэба там нам, ведаеце, там, каб што было Чэтам Хаус, але трэба вырашаць пытанне для того, каб Лукашенка і яго гэта кола людзей, якія сёння захапілі Беларусь, ведалі наступствы, якія будуць, калі ён не, напрыклад, дэдлайну до 1 верасня не вырашыць гэта пытанне. І вось калі гэтыя людзі, якія пра бізнес, гэта не пра правы чалавека, для гэтых людзей, для Кітая, для Масквы права чалавека, ну гэта, ну, ведаеце, гэта ж не Freedom House. Таму яны разумеюць аргументы, грошы, схемы, зберажэнні, якія ёсць, актывы, якія ёсць. Вось, і калі кажуць, вось, сёння ты маеш гэта ж ты не толькі ты, гэта твае дзеці, гэта твая сям'я, гэта твои партнеры, вы маеце, вось, нешта там маеце. І калі вот вы не
зробіце гэта, ты нам перашкаджаеш рабіць стратэгію развіцця. Не грошы зарабляць, стратэгію развіцця. Калі вы гэта перашкаджаеш, тады наступствы будуць такімі. І вось калі наступствы будуць такімі, што ён зразумее, што гэта сур'ёзна. Гэта не тое, што там мы з вами там, альбо там наша там ООН місія, альбо там наша вясна, альбо нейкія арганізацыі, якія там звяртаюць увагу на тое, што зробіцца ў правамі чалавека. Гэта людзі, якія пра бізнес кажуць. Не зробіш бізнесу, тады будзе. А людзі, якія вось з такім узроўні, і Расіі ёсць, і Китая, якія размаўляюць менавіта так. Аргументы не даходзяць, грошы, а потом, калі зноў не дойдзе, тады будуць аргументы сілы. На жаль, і гэта таксама сцэнар, які павінны ведаць тыя людзі, якія вось гэтую рыторыку, як Хрэніна чуў на міжнароднай канферэнцыі ў Маскве. Ну гэта ж вось чалавек, які, ну не ведаю, гэта як ці ён разумее, што адбываецца, гэта штампы, больш нічога. Людзі, якія не думаюць, а размаўляюць штампамі вакол Лукашенка. І вось пытанне, якое ўзнікае, ці гэта ёсць інфармацыйна-аналітычнае атачэнне Лукашенка, якое фармуе яго пункт гледжання, альбо гэта тое, што ён мяркуе, можна прадаць для свету, каб яго адчапіліся альбо не выкарыстоўвалі ў гэтых менавіта гэтых гульнях. Мы не ведаем, але зноў гэта вось 2-3 месяцы, я думаю, і больш не патрэбіцца для таго, каб гэта пытанне вырашыць. Альбо Лукашенко пойдзе на нейкую там, аўстрыйскі бізнес. Прыедзьце людзі з Райфайзена, прыедзьце людзі там з Кроноспама, прыедзьце тыя людзі, якія прыязджалі там... Да, Баумгер уже прыезжаў. Не, слухайце, не арыштуе ён міністра памежных справ Аўстрыі, не арыштуе. Не арыштуе тых людзей, якія... Вось, я бы каго сюда запрасіў? Памятаеш Паненка, да якой Путін прыязджаў на вяселле ў Аўстрыю. Вось калі яна прыедзе, гарантую, нават волас не спадзе з яго галавы. Калі, альбо, напрыклад, прэм'ер-міністр Швайцарыі прыедзе сустрэнецца з Штадлерам і скажа: спадарства, вось добра прадпрыемства, але мы не можам працаваць тут, пакуль наша грамадзянка сядзіць у карцеры. Кропка. І такія аргументы, калі будуць гучаць, яны будуць больш уплывовымі, больш значнымі, чым усе санкцыі. Ну вот фактычна гэта адказ зараз на пытанне, ці за ўвагу Раманчук увогуле нічога сам не прапануе. Вот прапанова прагучала ад Раманчука да еўрапейскіх палітыкаў, бізнесменаў, што і як рабіць. Я кажу, больш балючымі і эфектыўнымі для нас будуць санкцыі альбо меры супраць тых людзей, якія працуюць з Беларусю. Чаму няма ні аднаводнага прозвішча тых людзей, якія там 20 гадоў працуюць з беларускім рэжымам? Няма. У Латвіі, Літве, хто займаецца кантрабандай? Калі спецслужбы Еўрапейскага звязу Амерыкі ведаюць, хто займаецца кантрабандай, не ведаюць адзін аднаго, там, ведаеце, як казалі, памятаеш, у Савецкам Саюзе, сядзелі ў бані гэтыя там малінавыя пінжакі сядзелі, і сядзелі палкоўнікі міліцыі, не ведалі адзін аднаго, што займаецца. Таксама там же усе ведаюць. Трэба проста з імі размаўляць. Нефармальныя размовы, так добра нефармальныя размовы. І гэта тыя механізмы, якія могуць паўплываць рэальна, таксама з расейцамі. Трэба размаўляць не там з дэпутатамі Дзярждумы, не некія форумы правадзіць, а запрасіць людзей, якія ведаюць гэты свет, вось, нават я не ведаю прозвішча, і сказаць, нам трэба вырашаць пытанне, так? Таму што гэта ўжо чырвоныя рысы, лініі ўжо пройдзены, ўжо няма іх чырвоных лініях, ўжо ёсць дно, мы падаем. І таму, калі вось заходні свет праз гэтыя механізмы начне супрацоўнічаць, альбо таксама пра гэту яру, пра гэтыя партнеры, якія зарабляюць на беларускіх гэтых партнерах. Маральная пазіцыя вось я, напрыклад, я лічу цябе партнёрам, які там паводзіць б'е жонку, там, б'е дзяцей, там, забірае, руйнуе свой дом. Я з табой не сябрую, таму што для меня таксічна. Я кажу тебе, ўсё раблю для яго, каб пераканаць, але калі я табе не магу пераканаць, я ж магу тебе там у карцер сядзіць. Я говорю, все, Дмитрий, я з табой не размаўляю, ты не мой сябар, таму што гэта паводзіну не прымальныя. І таксама, калі вось скажуць аўстрыйцы, літоўцы, палякі, брытанцы, кітайцы, расейцы, усе, якія працуюць, арабы, што гэта непрымальныя паводзіны для нас мець справу з такім, санкцыі патрэбны, не патрэбныя, таму што гэта будзе маральная аснова. Вось і ўсё. Да, працаваць з тымі, ад каго нават Хамас адхрэшчваецца. Вось. Я калі там даваў там пару інтэрв'ю для арабскіх тэлеканалаў, не ведаю, чаму яны не выйшлі, але таксама у них здзіўлены не толькі
Аль-Джазіра, нейкія іншыя каналы арабскія там цікавяцца беларускай тэматыкай, таму што узгадалі Хамас у тым свеце, яны нават дбаюць пра сваю рэпутацыю. А беларускія ўлады, беларускі ўрад там, яны такое вось ўражанне, што паняцце рэпутацыі для них не існуе ввогуле. Ну, наколькі я ведаю, нават паўночна-карэйскі лідар пакрыўдзіўся на нейкі паўднёва-карэйскі тэлеканал, які сказаў, што вот становіцца Беларусь паўночнай Карэі. На заканчэнне, коротко. Я разумею, што цяжка, але вот сказаў прагноз свой, якая будзе інфляцыя, якія страты ВУБ, які будзе курс долара. Калі беларускі ўрад будзе дзейнічаць у рэжыме ваеннага камунізму, будзе бараніць курс, усё ў ручным рэжыме будзе. Не толькі інфляцыя, таксама курс. І курс будзе не адпавядаць таму, што будзе на рынку. Будзе чорны рынок, калі будуць гэта меры, і таксама чорны рынок будзе там 3-3,5, і гэта будзе адлюстроўваць рэальную сітуацыю. Калі зноў зламаюць Нацыянальны банк у другой палове 2021 года. Калі ж гэтага не будзе, вось калі нейкія там размовы пачнуцца, ну таксама шмат праблемаў, я не бачу ні адводнага інструменту, які бы гарантаваў стабільнасць курсу 2,7, 2,8 да гэтага года. Ён будзе значна больш. Але зноў, шмат залежыць ад таго, як будуць гэты вось актары дзейнічаць. Мы сочым за сітуацыяй, яна напружаная, рэкордныя даўгі ў розніцы, у будаўніцтве, сельскай гаспадарцы, таксічныя даўгі таксама растуць, і гэта не рассасецца само па сабе. Таму курс і заробкі, і інфляцыя, я думаю, інфляцыя будзе там 15-20% рэалістычна, але зноў, калі ўлады пойдуць на ручное кіраванне курсам, то гэта паскорыць зноў падзенне гэтай мадэлі эканомікі, але зноў на падзенне, наведаем, на валютных аперацыях зарабляюць не простыя людзі, зарабляюць валютчыкі, якія крышуюцца зноў сілавікамі. Ўсё да аднаго ўсё сыходзіцца. От дагаварышся, Романчук. Да асноўных бенефіцыараў гэтай сістэмы. Дзякуй вялікі. Ярослаў Романчук, Дміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.